Лукашенко сказаў, што настаўнікі баяцца ісці ў выбарчыя камісіі. Заклікаў іх не баяцца. І ўвогуле, калі падводзіць вынікі, то галоўная задача сістэмы адукацыі, як бачыць Лукашенко, гэта фармаванне новага пакалення лаяльнага дзейнаму рэжыму, дзейнай уладзе. То бок лаяльнасць, паслухмянасць – гэта галоўнае, а якасць адукацыі тут адыходзіць на другі план. Настаўнікі – гэта інструмент у руках дзяржавы дзеля вырашэння тых ці іншых задач, якія стаяць перад рэжымам. І невыпадкова Лукашенко сказаў, што настаўнікі – гэта людзі прэзідэнта. Учитель – это человек президента. То бок не людзі дзяржавы, не людзі нават рэжыма, а людзі персанальна прэзідэнта. Ну, гэта нагадвае нейкія зусім ужо адыёзныя практыкі таталітарных рэжымаў 20-го стагоддзя.